Ну, нібито павінна быць без рэха. Вітаю, сябры, сёння такой сёння дзень стрымаў. Трэці за дзень, але шмат карыснай інфармацыі. Зараз будзем падбіваць уже вынікі сённяшняга дня. Сёння будзем уже падбіваць тое, што мы сёння нарабілі. І, безумоўна, абмяркуем астатнія навіны, якія адбыліся за астатні час. Хвіліначку, я хацела бы пераверыць, як пайшла трансляцыя, ці не пайшла трансляцыя. Прабачце, калі ласка, за гук, за тое, што падгальмоўвала трансляцыя папярэдняя, таму вельмі шкада, але трэба яшчэ вучыцца шмат чаму. Стаўлю вас перад сабой, чат бачу, вы будзеце сёння са мной. Давайте. Я разумею, што позна, што усе ўжо стаміліся, хочуць адпачыць, але трэба працаваць. Так, рэха не павінна быць. Зараз я паверу. Напішце, калі ласка, як гук, ці ўсё добра. Так, ну, нормально. Так, давайте позбираемся. Трошки сьогодні без музики. Я так разумею, що некоторі мяркують, що ага, стрим пішов, яшчэ хвилинки 3 буде музика, потім можна вже з гарбаткою падысці. Так. Вітаю, Нерліол. Дякую шчыры за актыўнасць у чаце. Літаральна сёння ва ўсіх інфармацыйных пляцовачках бачу вас. Вельмі прыемна, гэта класна, таму што без вас працаваць было б, напэўна, вельмі складана. Зараз трошки падведзем вынікі размовы з Славай, трошки падведзем вынікі па штабу аб'яднаных сілаў па дакументу, якой сёння мы подписывали, але я свой документ вырашыла пакінуць, я з кавай, добра, я свой документ вырашыла пакінуць з Дзімкай Сергеевичам, мы падпішам, гэта адміністратор стоп-луках, хто не ведае, адзін з нашых рэлакантаў, таму адзін аднаго добра, так скажем, ведаем. Вось, сёння падведзем вынікі пакуль папярэднія, што ў нас адбываецца з нашымі турыстамі, так умоўна кажучы. Вось, але хацела бы пачаць размову, безумоўна, з сітуацыі з Славай. Я ўжо распавядала пра тое, што даволі складаныя ў нас астатні час былі адносіны, гэта павязана з некаторымі фактамі. Я не могу сказаць, што там мы пасварыліся. Не, мы не пасварыліся, былі проста нюансы некаторыя, якія неабходна было удакладніць, але мы, як, скажем так, людзі за здаровым глуздам абмеркавалі паміж сабой усе, скажем так, вострыя куточкі і, безумоўна, вырашылі ўсе пытанні, якія стаялі на павесткі, то бок вы бачыце, што адносіны ў нас больш-менш нармальныя, ну не больш-менш нават, ён, я так разумею, ён удзячны за тое, што я зараз падтрымала яго ў той вайне інфармацыйнай, якую разгарнулі супраць яго. Шчыра кажу, гэта выключна пачуццё маё салідарнасці да яго, таму што каму як не мне вядома, чым ён тут займаўся, якую дапамогу ён надаваў, і я шчыра кажу, я вельмі крытычна паставілася да паста карацеляў, таму што неабходна перавяраць інфармацыю, і я стаўлю жырнючы мінус за тое, што інфармацыю яны не пераверылі. Сёння па магчымасці мы сабралі тое, што паспелі, таму што зноўку рандомна, літаральна запускалі стрым, учора ўвечары, моўна кажучы, дамовіліся, сёння ўжо выйшлі, вось тое, што я паспела павыцягваць, скажем так, з архіваў, а архіва аграменна ў мяне, патрэбна разумець, таму асноўную інфармацыю, але я лічу, што яе дастатня дзеля таго, каб зразумець гэтую всю гісторыю, што ідзе абсалютна брехлівая і лжывая інфармацыя, і вось тут, я яшчэ раз кажу, пачуццё салідарнасці, яно ўкрай неабходна, таму што вельмі складана абараняцца. Адна справа, калі ты абвінавачваеш, у цябе ёсць доказы, а іншая справа, калі цябе вінаваціць без доказаў, і ты павінен абараняцца. Я сама ў такой сітуацыі, таму абсалютна неабгрунтавана мне зараз закідваюць нейкія
абсолютно безглуздыя рэчы, але яны, што называецца, прысутнічаюць у інфармацыйным полі, і не каментаваць я іх таксама не магу, а гэта мой час, гэта той час, якой бы я магла вытраціць, напрыклад, на карысныя справы, у тым ліку у працы з тым дакументам, якой сёння мы падпісалі падчас прамой трансляцыі з штабам аб'яднаных сілаў дэмакратычных. Вось, таму я яшчэ раз па выніках уже нашай размовы з Славай заклікаю людзей, калі ласка, разбірайцеся ў сітуацыі, калі ёсць пытанні, задавайце, але не нападайце, таму што мы насамрэч робім вельмі складаную працу. Асабіста, я кажу, гэта кранаецца валанцёраў, і вось астатні час шмат на іх брахлівай інфармацыі, шмат дыскрэдытуючай інфармацыі. Гэта непрыемна, таму што валанцёр гэта чалавек, якой з пэўнай ініцыятывы абсалютна без прымусу робіць вельмі карысныя рэчы, і калі цябе за гэта прылятае, я ж кажу, гэтым займаюцца выключна паскуднікі, якія, не разабраўшыся ў тэме, пачынаюць хаяць людзей, якія дзейсна вось з таго немаленечкага згуртавання надаюць дапамогу. Плюс, самае цікавае, зараз вось мы размаўлялі з штабам аб'яднаных сілаў і замецілі такую тэндэнцыю, што насамрэч клевешчуць тыя, хто нібыта дапамагае, а насамрэч нічога там такога няма, і вось на фоне толькі шкандалаў яны могуць неяк... Вітаю, Раймонда, вітаю. На фоне скандалу яны неяк могуць пра сябе яшчэ нешта згадаць. Я бы параіла займацца тым, пра што вы замаўляеце, калі вы дзейсна надаеце дапамогу, надавайце дапамогу, а людзі, якім вы надаеце дапамогу, яны, як паказвае практыка, і сёння гэта прадэманстравалі ў чатах, і зараз каментары, дзякую за каментары, якія пакідаеце пад відэа з Славай. Там ёсць уже такія жывыя сведкі таго, што тое, што інкрымінуюць, умоўна кажучы, яно не адпавядае дзейснасці. Вось, таму беражыце, калі ласка, сябе, гэта галоўнае. У нас ёсць за што бароцца, у нас ёсць супраць каго бароцца, таму вось гэтыя сутычкі унутрашнія, яны адымаюць час, яны адымаюць сілы, яны забіраюць, вось я ж кажу, тое карыснае, ўсё, што мы маглі бы рабіць, таму мы рэагуем як можам. Я спадзяюся, што зараз мы трошку спынім вось гэты накат, а тыя, хто падымаў інфармацыйны шум, я яшчэ раз падкрэсліваю, у пытанні кідання гаўна заўсёды прайграе той, хто кідае. Таму хацелось бы, канешне, бачыць іншую гісторыю з салідарнасцю, але, на жаль, вось бачыце, як беларусы, умоўна кажучы, салідарныя з некаторымі. Сёння мы з вами, я аб'яўляю збор коштаў, гэта будзе збор для Сашы Беспалова. Я зараз вам скіну паведамленне у чат. Я разумею, што позна, усе заўтра там на працу ідуць і ўсе занятыя, але насамрэч гэта важлівая тэма. Зараз я ў чат скіну яго дадзеныя. Вы можете самастойна накіраваць, можете праз данэйт сістэму, якая ў мяне працуе, і такім чынам мы нададзім падтрымку Сашы. Я вельмі паважаю яго, абсалютна. Гэта людзі сэрца, і з велічэзным сэрцам, якім, на жаль, час ад часу прылетаюць такія дрэнныя сітуацыі ў жыцці, а для Сашы, я ведаю, матуля была вось тым родным чалавечкам, ён вельмі яе любіў, і я так разумею і абсалютна ўпэўнена ў тым, што гэтая страта для яго, яна носіць вельмі крытычны характар. Як і ўсім нам, я сумняваюся, што хтосьці такія навіны можа спрыняць спакойна. Таму наша сёння дапамога будзе Сашы Беспалову, сённяшні стрым. Я спецыяльна яго запусціла, і ён сёння будзе выключна для яго. Вось.
Маці пахавалі, так, да, у Сашы памерла матуля, доўгі час яна хварэла. Мы трошкі ведаем гэтую гісторыю, вось, і па выніку, на жаль, ён яе страціў, таму мы такой нашай суполкай, украінцы, беларусы, ну, у нас ёсць камзоргі, вы ведаеце, мы вырашылі там пачыняць зборы на нашы суполкі, і такім чынам мы выкажам свае пачуцці, канешне, і нададзім такую, няхай невялічкую, але дапамогу і магчымасць з гэты цяжкі складаны час прайсці побач з падтрымкай. Таму я лічу, што невялічкая там сума 10, 20, 50, 100 гривень. Я не кантралюю гэты працэс. Моя справа размесціць рэквізіты, пры якіх можна здзейсніць гэтую аперацыю, але безумоўна, хацелася бы, каб вы падтрымалі. Сёння я хацела бы таксама звярнуць увагу на дакумент, якой мы падпісалі. Чаму ён для мяне крытычна важлівы? Я ўжо зазначала гэта падчас стрыму. Именно за гэтых зменаў абсалютна нелегітымных, на мой погляд. Мабыць, ну, Пётр Лысак звярнуў увагу, што рэферэндум быў легітымны, але калі мы будзем павяртацца ў падзеі таго часу, мы зразумеем, што ён не носіць ніякую юрыдычную сілу, дзейсна ён насіў такой больш рэкамендаваны характар. Я ў той час была яшчэ маленькая, 96-й год, мне літаральна там 13 год, і я, безумоўна, яшчэ нічога ў гэтым не разумела, але у той жа час сённяшнія вынікі той падзеі, яны выліваюцца ў тое, што існуе нейкі дакумент, якой кранаецца беларусаў, і нібыта беларусы з'яўляюцца злачынцамі, тых, хто не працуе, нібыта яны там ухіляюцца, магчыма, ад працы, да? Гэта закон пра тунеяцыю, вядомы, якое мы на плошчы адстаялі, 17-й год, я нагадаю, былі масавыя пратэсты, былі шэсці, Мікалай Статкевіч у той час прысутнічаў, ён, можна сказаць, і узначаліў гэты пратэст, хаця гэта зноўку інфармацыя яна адсутнічае, нідзе яна не транслюецца, што, на мой прыватны погляд, з'яўляецца такой здрадай-здраденькай для нас, таму што заўсёды нашы нейкія дзеі яны чамусьці лічаць неабходным прыхаваць. Ну, окей, ладно, мы не гордыя, што называецца, мы ганаровыя, таму і вось гэта адзін з тых артыкулаў, я калі вучылася на юрыдычным факультэце, нам даволі шмат распавядалі пра гэтыя дэкрэты, як яны абыходзяць абмеркаванні, чаму цяжка прыняць закон, але лёгка прыняць дэкрэт, то бок я, напэўна, па прынцыпе Віталіка Віруса зраблю вам па пунктах, якія зазначыў Віктор Гончаренко у выраку гэтым, і неабходна будзе разабраць, як яно дэтальна адабразілася на беларусах непасрэдна, то бок у чым злачынства таго або іншага артыкула, якой быў зменены. Вось, і таксама, ну, зараз мы абмяркоўвалі, неабходна, напэўна, азнаёміць людзей з Канстытуцыі 1994 года, таму што шмат маніпуляцый зараз, і ведаеце, мне падаецца, гэта гісторыя, падручнік не чытаў, але распавяду, пра што ён. То бок людзі дзесьці разумеюць, што была нейкая іншая канстытуцыя, а што вось якія ключавыя крытэрыі, тое, што ўлада яна належыць народу, тое, што закон і канстытуцыя гэта не можа быць перакрыта нейкім дэкрэтам, што ў 96-м годзе паспрабавалі змяніць. Вось, плюс тыя злачынныя подпісы, якія ставіліся пад рознага характару дакументамі, зноўку, калі мы будзем рабіць адкат да Канстытуцыі 1994 года, нам лягчэй будзе спрасціць вось гэтыя злачынныя паперы, якія на сённяшні дзень можна ўжо сведчыць пра тое, што ну, фактычна анексуюць Беларусь. Таму наша справа, мы з вами народ, гэта нам вырашаць, якой лёс будзе ў нашай краіны з нашымі дзецьмі, анукамі, бацькамі. Таму ўлада дзейсна належыць народу. Таму
Я закликаю, по-перше, подписать петицию. Мы надавали по ее информацию. Я только что разместила ее у своем телеграм-канале. И параллельно с этим, конечно, мы будем активно лоббировать ее интересы по разных суполках. Тому падтрымайце, калі ласка, тому што я яшчэ раз скажу, падаецца, што ад аднаго подпісу нічога не зменьваецца, насамрэч 1+1 створюем 2, і такім чынам падпісваецца шмат дакументаў. І у мяне ўжо ёсць мой прыватны прыклад, я ўжо звяртала ўвагу на зварот на конт палітвязняў, якой ён вось такой з грамадскі спалах выклікаў, тому што шмат зараз хто каментуе яго, шмат хто звяртае ўвагу і шмат хто карыстаецца насамрэч тэрміналогіяй палітычна зняволены, не выкарыстоўваючы розныя прыстаўкі да яго. Таму, дзякуй, сына. Таму дакумент, якой Віктор Ганчар зрабіў свайго часу, гэта вырак Ганчара. Мы яго будзем разбіраць у кожным стрыму, каб проста наглядна, што называецца, зразумець, што якое злачынства адбылося ў 96-м годзе і прыцягнуць, безумоўна, да адказнасці ўсіх тых, хто скарыстаўся, скажем так, магчымасцямі некаторымі. Сёння мне прыходзілі паведамленні ад працаўнікоў, пачалі звальняць нават тых, хто не выходзіў на акцыі пратэсту. Вось гэта тая пасіянарная каманда, якая лічыла, што іх гэта, канешне, не кранец. Мы папераджалі, што кранецца і яшчэ ой як. Але не чулі, мы чакаем, зараз будзе хваляй, а божа ж, а вы ж казалі, а чаму мы не паслухалі. Калі вас прасілі ў забастоўку пайсці, вы працягвалі рабіць то, што вы працягвалі рабіць. Зараз вам дапамогуць ужо дакументальна пайсці ў забастоўку. Гэта нам на руку ад часткі, а з іншага боку гатуецца к продажы беларускія актывы. Безумоўна, што маскаляйкі не зацікаўлены ў тым, каб развіваць гэта ўсё, яны не будуць развіваць, ім патрэбна выключна зямля, ім патрэбна права ўладарства, і на падставе нібыта гэтых афіцыйных дакументаў, хаця яшчэ раз падкрэсліваем, усё, што вы зараз падпісваеце з нелегітымным, яно ніякай юрыдычнай сілы ў будучыні мець не будзе, нягледзячы на ўсе піскі, візы, крыкі і іншыя рэчы. Вось, таму гатуецца да продажу шмат актываў. Я сачу за вось такой эканамічнай складавой Беларусі, і вось тое, што прыбіраецца НКО, тое, што абсалютна банкруцяцца мэтанакіравана прадпрыемствы вялікія, і Василько, вітаю, ви працювати будете? Нет. Василько, мы не працуем, вы ж ведаеце. Нам аби поболтать. Вось, таму сачым за гэтай гісторыяй, што ў Беларусі. І сёння я падгатавала, я не буду вас доўгі час трымаць. Я хачу, канешне, пабыць з вами, але ўжо пазнавасценька, 11 гадзін вечара, і шчыра кажу, для мяне гэта трэці эфір, і ўжо моя маленечкая дупа, яна трошки так пастогвае, што ой, мне бы ўжо дзесьці пахадзіць бы. Вось, я знайшла цікавы артыкул, гэта Хартыя 96, яны сабралі агульную картинку, потому што адбываецца на мяжы. Сёння не паспела вам падрыхтаваць відэа, прабачце, калі ласка, будзем патрошачку наганяць, што называецца. Заўтра ўжо будуць відэазвароты, відэарысы, ўсё рэшта. Яшчэ раз нагадваю, папрашу мадэратараў маіх, калі ласка, Саша Беспалова картку сёння або данэт-сістэмай можете скарыставацца на экран. Усе грошы, увесь збор, якой сёння будзе, на яго прыватную картку або на экран, ён будзе яму сённяшні стрым, гэта стрым падтрымкі, стрым салідарнасці. У Саша пахаваў матулю, таму давайте пабудзем з ім побач і падтрымаем яго. Мы не зможам прыбраць боль, але у той жа час, мабыць, зможам трошки яму адчуць падтрымку. Таму папрашу мадэратараў, якія могуць
Писать посты, будь ласка, бросайте. Хартия пише. Так, сябры, пробачце, у меня паралельно яшчэ прыходзіць купа паведамленняў у Telegram, і сёння такой шмат важлівы дзень, таму што зямля шмат піша, што ў іх алярмовая сітуацыя. Таму я буду час ад часу падглядаць у тэлефончык, прабачце. Итак, найбольш рэзанансныя навіны з лагістычнага цэнтру Брузгі. Або Брузгі. Ну, як па мне, дык Брузгі. Рамонт маці ў кватэры раблю. Гэта піпец. Ой, у вас кватэра ёсць. Добра вам. За тыдзень ангар лагістычнага цэнтра ля мяжы з еўразвязам ператварыўся ў дэма-версію звычайнага беларускага аграгарадка. Але ў лагеры ўжо тыдзень, і без гэтага робіцца даволі шмат дзіўных рэчаў. Першае. 4 зніклыя аўтобусы і 1500 мігрантаў. Выклікайце матэматыка экзарцыста. Ён неабходны, каб разабрацца з гэтым дзіўнымі лічбамі. За дзень да сілавога штурму мігрантам КПП 15 лістапада іх там было ўжо каля 3500, пададзеных з польскай паліцыі. Паводле звестак беларускага пагранкамітэту ў лагістычны цэнтр у першы дзень 16 лістапада перасялілася, увага, 1000 чалавек. Яшчэ 1000 заставалася ў лесе ля мяжы. Цяпер у лагеры, у якой з'яўляецца дзяржсмі, каля 2000 чалавек. Здавалось, усё сходзіцца. І палякаў фейкі, і ў лічбах дзяржпагранкамітэта ніякіх нестыковак няма. Але 1000 з лесу і палатак пераехала ў лагістычны цэнтр. І ўсяго стала 2. Але, як бы не так. Выглядае так, што лічба 2000 для беларускіх уладаў магічная. Хворых на каранавірус у Міністэрства ахороны здароўя заўсёды было плюс-мінус 2000, у самы пік. Імігрантаў вось зараз таксама блізка 2000. Прабачце. Лічбу 2000 дзяржпагранкамітэт і 8 лістапада, калі вялікая калона мігрантаў толькі прайшла да польскай мяжы, можна было б падумаць, што за 2 тыдні проста нічога не змянілася. Ну, 2000 як прыйшлі, там і сядзяць. Але гэта таксама не так. Як мінімум 3 наступных дні 2000 самі праўладныя СМІ паведамлялі аб тым, што новыя групы мігрантаў працягваюць прыбываць да мяжы. А 10 лістапада, паводле іх інфармацыі, у намётавы лагер у намётавым лагеру ўжо было 3000 чалавек, не лічачы сілавікоў і прапагандыстаў. А 14 лістапада на мяжы прыйшла яшчэ адна вялікая арганізацыя груп мігрантаў, некалькі сотняў чалавек. Застаецца толькі меркаваць, што за час стаяння лагера прыкладна 1500 мігрантаў растварыліся ў лясах. І ў гэтай гісторыі ёсць яшчэ адзінкавы момант. Раніцай 17 лістапада ад мяжы з'ехалі 4 аўтобусы з мігрантамі. У невядомым напрамку 4 аўтобусы з бежанцамі пакінулі стихійны лагер каля КПП Брузгі. Іх размясцяць у іншых месцах, каб не ствараць таўкучку ў лагістычным цэнтры. Так пісалі пра гэта праўладныя СМІ, са спасылкай на Чырвоны крыж. Больш пра гэта праўладныя СМІ не паведамлялі нічога. І куды насамрэч павезлі гэтых людзей, невядома. Пра зарадкі з тэлефонаў за працу. У экстрэмальных умовах аказваецца, што магчымасць падзарадзіць мабільны – гэта такая ж базавая патрэбнасць, як есць і спаць. Гэта разумеюць і беларускія сілавікі, якія ахоўваюць мігрантаў. Сірыйскі мігрант расказваў, што калі яго дачка жыла ў намётавым лагеры на мяжы, каб зарадзіць тэлефон усяго на 20%, з людзей патрабавалі $100. Традыцыя плаціць за магчымасць зарадкі пераехала разам з мігрантамі ў лагістычны цэнтр. Але валюта памянялася. Цяпер, каб атрымаць доступ да генератара з разеткамі, мігранты павінны папрацаваць. Пра гэта адчынена пісалі праўладныя СМІ. Хочаш падзарадзіць тэлефон або пауэрбанк? Трэба папрацаваць. Напрыклад, паўдзельнічаць ва ўборцы. Для працавітых мігрантаў правялі дадатковыя разеткі. Да поўнай сінхранізацыі з беларускай чарэчаіснасцю не хапае толькі ўвесці падатак на дармаедства для мігрантаў. Наступны артыкул – губернатарская куртка і модны паказ ад мігрантаў у беларускіх луках. Лук – гэта не цыбуля, не плутайце. Гэта такой, ведаеце, заўнешні выгляд.
по-модному называется не вопратка, а лук. Василь, Лука хотел притиснуть тих, хто працює по червоному, не збирається. Так, Лука має висіти на гільці разом з хуйлом. Ну, згодна, нехай болтаються там разом. Бог любить трогатися. Василь, не протягуйте. Хто третій, я навіть боюсь здогадатися. І так. Держ-СМІ і телеграм-канали на минулому тижні показали міні-серіал про губернаторську куртку. Тизер выпустил старшыня бабруйскага гарвыканкама Александр Студнёў. У сваім тэлеграм-канале ён апублікаваў пост, склад якога маглі б пазайздросціць мукавозчык з азаронкам. Навіна маштабавалася на ўсе раённыя СМІ толькі на наступны дзень, а на сайце магілёўскага аблвыканкама з'явілася падрабязная фотасправаздача аб подорожы курткі з кабінета чыноўніка ў бус з падарункамі для мігрантаў. Інтрыга, хто стаў шчаслівым уладальнікам курткі чыноўнікі, засталася не раскрытая. Але ідэя дапамагчы адзеннім людзям, якія захраснуліся на мяжы, была не такая ўжо і свежая. За дзень да гэтага ў лагістычны цэнтр ужо прывезлі шмат іншага, вядома, менш за статутнае адзенне. А самі мігранты ператварылі пераапрананне ў беларускія лукі ў фан. Зацаніце іх стыльныя лукі, і хартыя дадае рознага характару фатаграфіі, якія, акрамя смеху, шчыра кажу, нічога не выклікаюць. Дарэчы, учынак старшыні магілёўскага аблвыканкама не адзіны ў спісе вялікіх справаў чыноўнікаў на карысць мігрантаў. Сам Студнёў, які называе сябе мэрам Бабруйска, за некалькі дзён да гэтага вырашыў накарміць 3000 мігрантаў 5 кебабамі. Тады яшчэ гэтыя людзі жылі ў намётах у мяжы, а шаурма не была мейнстрымам. Студнёў напісаў у сваім тэлеграм-канале. Цытата. «Сёння з раніцы асабіста замовіў для нашых мігрантаў, якія пакутаюць у лясах на мяжы пад наглядам польскай хунты 5 свежых кебабаў. Дастаткова было б толькі патэлефанаваць па тэлефоне і аформіць замову». Гісторыя замоўчвае, каму тэлефанаваў Студнёў і хто займаўся дастаўкай кебабаў ад мэра, але пазней все мы даведаліся, што лепшы на пытанні шаурма ў Беларусі гэта Юры Караеў. Ён правёў інспекцыю цэн на шаурму. Кароткі змест драмы «Кошт на шаурму» у лагеры Брузгі. У пятніцу да лагістычнага цэнтру прыехаў фуд-трак з шаурмой. Да яго выстраілася шыльная чарга. Праз некалькі гадзін у сетках з'явілася відэа, на якім некалькі мігрантаў абурваліся рэзкім уздымам коштаў на шаурму. Было 3 рублі, а стала 15. У доказ показалі кадр, як рука без манікюру. Запамятайце, без манікюру, гэта важлівая дэталь, якая вельмі дапамагла расследаванню, мяняе цэннікі. На наступны дзень сітуацыю ўзяў пад кантроль сам Юры Караеў. Так, гэта тая блядь, якая накіравала чорнашмотачнікаў на мірных грамадзян Беларусі. Які зараз памочнік Лукашэнкі па Гарадзенскай вобласці, а да гэтага быў кіраўніком МУЗ. Ён заявіў, што перад пачаткам гандлю асабіста папярэджваў, каб на мігрантах не смелі нажывацца, а кошт 3 рублі для шаурмы увогуле нерэалістычны, то бок нехта хлусіць. Да разбору падключыўся старшыня гарадзенскага аблвыканкаму Владзімір Каранік. Яшчэ адна блядь, якая распавядала пра тое, што пандэміі ў Беларусі няма. Каранік вылучыў сваю версію таго, што адбываецца. Цытата. «Гэта вельмі падобна на правакацыю. Рукі, якія замяняюць цэннік на відэа. Не працаўнікоў фудтрака. Цяпер правяраем запісы, апытваем работнікаў, каб высветліць усе нюансы». Такімі словамі, якія усілілі упэўненасць за урачыстасць справядлівасці, надаў былы кіраўнік міністэрства аховы здароўя. Да вечара расследаванне было завершана. Караеў даў справаздачу аб гэтым у эфіры прапагандыста Тура. Уважліва вывучыўшы відэа і размаўляючы адразу ж з прадаўцом-супрацоўнікам гандлю з 2
гэтай установы яны пераканалі мяне ў тым, што яны нават не выходзілі з шапкі усталёўваць кошты. Яны мне паказалі і, як кажуць, на раз-два даказалі, што кімсьці было прыклеена, відавочна мужчынскія рукі, здаровыя такія, не жаночыя. Яна мне паказала свае тонкія, наманікюраныя, апрацаваныя, як належыць па санітарна-эпідэміялагічнаму рэжыму, і ён абверг фейкі пераканаўчымі аргументамі па гэтай табанахеркі. У мяне пытанне, а працаўнікі табанахеркі бралі 3 рублі за шаурму або 15? І калі бралі 15, то чаму 12 рэшты не давалі? Яны што, не ведаюць, колькі каштуе у іх шаурма? Але адкрытым засталося іншае пытанне. Хто гэты дзёрзкі правакатар, якому належыць і яўна мужчынскія рукі? І як ён перакраўся на тэрыторыю лагера, няўжо разам з гуманітаркай? Ці можа гэта польскі шпіён, які хаваецца пад формай беларускага сілавіка? Спадзяемся, Юрый Караў не кіне пачатае расследаванне на самым цікавым і давядзе да справядлівага канца. Таксама пацярпелая ад газу і гумення Гаўрыла. Дарэчы, мы з вами былі жывымі сведкамі разгону, скажем так, абураных турыстаў, якія спрабавалі перасекчы шляхам перастрыбоўвання калючага дроту мяжу з Беларусі і Польшчай, за што былі нещадна адкінутыя назад. Дык вось, аказваецца, у той час дзесьці там шлялася ігуменя Гаўрыла. Яе, правда, там ніхто не бачыў, але яна кажа, што ёй у вочы таксама патрапіла святая вада. І так, ігуменя Гаўрыла стала неад'емным атрыбутам паслявыбарчай прапаганды, дзе свята ў рэжыма, там ігуменя Гаўрыла. Шырокую папулярнасць ёй прынесла выступленне на праўладным жаночым форуме ў верасні мінулага года. У разгар масавых пратэстаў і жорсткіх затрыманняў у сваёй прамове яна назвала пратэстуючых натоўпам вар'ятаў, якія, як раз'юшчаны статак, лямантуюць на ўвесь горад дэманскія выкрыкі, а што потым, праўда, папрасіла прабачэння. Заставацца ў баку ад зрэжысаванай рэжымам гісторыі з мігрантамі, як вы разумееце, яна таксама не магла. На камерах прапагандыстаў Гаўрыла з'явілася з вялікім крыжом і сінім пакетам у руках за дзень, калі мігрантаў засялялі ў лагістычны цэнтр. Хоць сярод курдаў ёсць не толькі мусульмане, Гаўрыла з крыжом у руках сярод тысячы людзей з усходняй знешнасцю выглядала крыху дзіўна. Беларусы ў соцсетках іранізіравалі, што ў сінім пакеце ў яе, верагодна, сала. Паўторны візіт нанесла яна ў дзень, калі ў лагеры перамагла шаурма «Справядлівасць», але ўжо без крыжа. У гэты дзень яна прызналася, што была таемным госцем падчас сілавога штурму мігрантамі мяжы. Я за метры, можа, у 150 была на КПП, менавіта ў той дзень. І таксама мне патрапіла вось гэта атрутная смесь. У мяне 2 дні былі чырвоныя вочы і твар. Паскардзілася яна. Так, дзе шлюбная пара, кажуць. Нерлі-Ол шукае, напэўна, я не ведаю каго, не ведаю, дзе шлюбная пара. Сидять і читаюць каментары, пішыць Василь Касакаць. Вось такой артыкул сёння цудоўна размясціла Хартыя. Гэта вось адзін з тых сцёбных каментароў, якой бы, канешне, хацелася зазначыць. А сёння таксама у Еўразвязе праходзіла канферэнцыя, дзе ўжо нямецкія ўлады патрабавалі прыцягнуць да адказнасці рэжым Лукашенка і, напэўна, нарэшце за доўгі час, я зараз падгальману, бачыце, калі ласка, таму што я паралельна яшчэ тут добрыя рэчы раблю. Яны заклікалі распачаць трыбунал па Лукашенка, і сёння праводзілася даволі такі шмат абгрунтаванняў, чаму гэта неабходна тэрмінова рабіць. Адна з навінаў кажа, такія вось дзіравыя санкцыі. Гэта праз інтэрв'ю з Святланай Ціханаўскай пасля яе выступу ў Еўрапарламенце. Цытата. Чаму ў апошні момант часам выключаюцца прозвішчы ці цэлыя прадпрыемствы з санкцыйных спісаў?
бо недзе ў кагосьці свае інтарэсы. Мы ўсё гэта разумеем. Мы працягваем збіраць доказы таго, што тая ці іншая кампанія падтрымлівае рэжым, сказала Ціханаўская. І дзейсна гэта так, таму што мы шмат звярталі ўвагі на тое, што не гледзячы на абсалютна злачынны рэжым, не гледзячы на тое, што грошы ідуць далёка не на аднаўленне эканамічнай сітуацыі Беларусі, тым не менш вось гэты інтарэс. Я не дзівуюся, таму што і ва ўкраіне на 8-м годзе вайны, на жаль, расійскай прадукцыі поўна, яна карыстаецца попытам. Таму, на мой погляд, тут гісторыя такая. Грошы рашаюць усё. Степан, вітанечка, Оксаночка, вітаю. Рада вас бачыць, каманда такая хелен-мінскай. З асноўных падзеяў тое, што сёння адбылося, Вільна сёння ўручыла ноту пратэсту ў сувязі з планамі запуску другога энергаблоку БелАЭС. Я нагадаю, у снежні плануецца запусціць. Гэта ядзерная бомба, скажем так, з такой замедленага тэрміну, таму што для нас гэтая АЭС, гэта, напэўна, першае, што павінна проста спыніць існаванне, калі Беларусь будзе вольнай, таму што з тымі злачынствамі, якімі яна пабудавана, з тымі паперамі, якія ўвогуле не адпавядаюць ніякім стандартам якасці, за грошы Рашкастастану, якой лічыць яе сваёй, няхай яны прыедуць, забяруць яе да сябе і, калі ласка, я не ведаю, ці налом здадуць, ці яшчэ нешта. Усё роўна, няхай прыязджаюць, забіраюць і валяць на Рашкастан абратна. Таксама сёння стала вядома, што Украіна ўзмацняе мяжу з Беларусю, і украінцы ўжо накіравалі больш за 8,5 тысяч ахоронцаў мяжы, скажем, там розныя прадстаўнікі, гэта і вайсковыя, нацыянальная паліцыя і проста супрацоўнікі паліцыі. І я так разумею, што памежныя службы таксама зараз будуць усіленым рэжыме працаваць, таму што калі літаральна на мапы будзем глядзець, вся гэта мігранцкая гісторыя, яна акурат зараз спускаецца ў бок мяжы з Украінай, таму мы лічым, што сітуацыя ў край небяспечная, і яна дзейсна можа быць для нас за прэміерным фіналам, тым больш, што астатні час усё больш і больш падагрываецца тэма вайны з Украінай, ужо агучаны нават даты, калі плануецца напад, зноўку напад, але тут зноўку робіцца ўсё дзеля таго, каб спыніць гэтую навалач і адкаціць яе абратна і пакінуць на рашкі. Таксама стала вядома сёння, што ў бабруйскай калоніі ў спалах каранавіруса, што для нас, на жаль, стае звычайнай справай, і зноўку спрабуюць прыцягнуць да гэтага ўвагу на фоне ўсіх астатніх падзей, якія адбываюцца. Чамусьці вось гэтая ковідная гісторыя, яна адышла на другі план. Я ўжо учора казала пра тое, што прывезлі якасную, умоўна кажу, якасную, я не ведаю, што гэта за вакцына, таму што яна ёсць выключна ў Беларусі, кітайская вакцына, але яна альтэрнатыва беларускай вакцыне. Яе прывезлі, але беларусам яна не дастанецца, таму што яе неабходна выкарыстоўваць для турыстаў, якія прыехалі ў Беларусь. Таму беларусы за імі прыбіраюць, беларусам прыходзіць паведамленне, што яны павінны пусціць іх жыць, беларусы зараз сутыкаюцца з новым штамам кароны, і ўсё гэта на фоне ўсяго гэтага, вось гэтае пытанне па мігрантах з боку унутрышняй, з боку Беларусі не вырашаецца, на жаль, што вельмі шкада насамрэч. І таксама сёння прыйшло паведамленне, што прысуд Сергею Ціханаўскаму, Мікалаю Статкевічу, Ігору Лосіку, Артёму Сакаву, Дмітрию Папову будуць выносіць, хутчэй за ўсё, 14 снежня, і пакольку праходзіць у СІЗА ўсё гэтае злачынства, хутчэй за ўсё. Але я вельмі хацела бы зараз памыляцца, не пусціць сваякоў і не пусціць незалежных СМІ ўжо і няма ў Беларусі па факце, але, на жаль,
Маем тое, што маем, зачыненая, абсалютна злачынная дзея, таму ў нашых руках іх вызваляць і як мога хутчэй, таму што я проста баюсь, што будзем там, і мы так не соладка, а будзе яшчэ горш. Ну і у гэты дзень, 25 год таму, адбыўся так званы рэферэндум. Мы яго называем Лукашенко. І на сёння у гэты дзень мы паднялі пытанне па выраку Ганчара. Именно сёння мы паднялі тэму з ШАС. Я шчыра дзякую Віталіку, якой, скажем так, прапанаваў падпісаць гэты дакумент Дэмсілам Беларусі. Вось, таму мы будзем прадвігаць яго, безумоўна, у сетках. Трошкі нешта, прабачце, з трансляцыяй ёсць праблемкі. Вось, таму, безумоўна, мы будзем рабіць з вами агляд таго дакументу, мы будзем павяртацца да часоў Канстытуцыі 94-го году, мы будзем глядзець змены, якія адбыліся пасля гэтага, і самае галоўнае, як гэта уплынула на гісторыю Беларусі і як мы маглі фактычна спыніць тыя рэпрэсіі, якія зараз вельмі адчуваюцца ў Беларусі. Вось. Так што на сёння навіны такія. Падтрымайце, калі ласка, Сашу Беспалова. Я пакіну пасля стрыма пад відэа дадзеныя яго карткі. Будзем салідарныя. Падтрымайце, калі ласка, зараз валанцёрскі рух, на якой вельмі моцны накат, шчыра кажу, але вытрымаем, таму што не ўпершыню, ўжо праходзілі, яны працуюць усе па аднолькавых лекала, таму у нас ужо умоўна такой імунітэт ёсць, як з гэтым бароцца. Вось, таму, скажем так, падбіць нас не атрымаецца, канешне. Ну і петыцыю не забывайце, я таксама пакіну сёння пасля відэа петыцыю, якую неабходна падпісаць, таму што гэта вельмі важліва. Крапка з 96-го году, фармальна з 95-го нават, яна для нас вельмі важлівая, і нам неабходна будзе абапірацца на дакументы, но і мне асабіста імпануе Канстытуцыя 1994 года, таму што яна была беларускай, там дзяржаўная мова беларуская, канешне, наш прыгожы БЧБ і наша пагонька. Таму я аддаю сваё сэрца гэтай Канстытуцыі, а не іншай новай народнай прастытуцыі, якую нам зараз спрабуюць уцюхаць розныя структуры. Трымаем штыхт, і я нагадваю, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь, і слава маёй Украіне.